Лукашенко перамог у конкурсе. 8,5 человек на одно место. Вагнераўцы набіраюць беларусаў для вайны ў Афрыцы. Лукашэнкаўцы распачалі інфармацыйную вайну супраць Расіі. Лукашенко выступіў за дэмакратыю. У нас должна быть истинная демократия, когда люди живут в удовольствии. А зноў выказала занепакоенасць. На гэты раз рашучую. Прапагандыст аблажаўся ў сябе ў эфіры. Если процесс открытый, это не значит, что туда может прийти кто угодно. Лукашенко загадаў правесці аптымізацыю банкаў. Оптимизацию, Максим Владимирович, банков нужно провести. Для гары стаіць машына, ды машына без калёс. У Полацку з помніка сперлі кола. Як сучка Джина фашыстаў перамагла. Да, это она подорвала немецкий эшелон. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Па-беларуску, пра Беларусь і не толькі. Што праўда, на гэты раз у асноўным пра Беларусь. Пачынаем. У мінулым выпуску я не распавёў пра тое, як у гародні Лукашенко хваліўся, як ён у свой час паступіў у інстытут пры вялікім конкурсе. Я один вуз, второй заканчивал. Ну там, туда сегодня поступить без проблем. Я поступал 8,5 человек на одно место. Без всяких проблем. Вось незразумела. Нядаўна ён хваліўся, што мае 3 вышэйшых адукацый, а зараз ужо 2. Хіба адна з галавы вылецела? А вось пра конкурс, магчыма, ён і загнуў. Не магло ў 70-е быць такого конкурсу на гістарычны факультэт у Магілёве. Хаця ж, не можаш Лукашенко даказаць няпраўду. Вунь у 2010 годзе ў яго быў конкурс 10 чалавек на месца. І нічога, прайшоў. Можа, гэты конкурс ён і меў на ўвазе? А пасля гэтая пазіцыя з катушак зляцела. Гэта ж трэба. У канкурэнты яму, бацьку нацыі, як ён сам сябе лічыць, вядома, жанчын выстаўляць. Прайграць выбары жанчыне? Перадаць ёй уладу? Ды ён бы гэта не перажыў. Вось адтуль і ўся яго жорсткасць у 20-м. Там жа ў гародні ён распавядаў пра тое, як ён стараецца знайсці таленавітую моладзь. Што толькі для гэтага не робіць. Что мы только не делали по этим экзаменам, и централизованные, и смешанные, и прочее, чтобы выудить лучших детей. Але вось у вагнераўцаў гэта лепш атрымоўваецца. Расійская прыватная вайсковая кампанія «Вагнер» праводзіць адзін з самых масавых набораў за ўсю гісторыю свайго існавання. Толькі за апошні месяц афіцыйны канал «Вагнера» апублікаваў 18 паведамленняў пра набор наймітаў для працы ў Афрыцы. Баевікоў на гэты кантынент не набіралі з пачатку вясны 2023 года. Тады галоўным кірункам для вагнераўцаў была Украіна. Цяпер група «Вагнера» шукае мужчын ва ўзросце ад 22 до 50 гадоў. Абяцаюць добры заробак. Ад кандыдатаў патрабуюць даведкі ад псіхіятра і нарколага, даведкі аб адсутнасці гепатыту, сіфілісу і СНІДу, даведку аб судзімасці, вайсковы білет, пашпарт і яшчэ некаторыя дакументы. Самыя разумныя патрапяць у атрад беспілотнікаў. Тыя, хто трохі не самыя разумныя, у штурмавы атрад, паведамляе ў чаце адзін з вярбоўшчыкаў. І ахвочых уступіць у эту арганізацыю хапае. Ва Ўкраіну набіраць было цяжэй, была вялікая верагоднасць застацца там назаўсёды. А вось у Афрыцы рызыка мінімальная, а заробак добры. Так што конкурс ёсць. І ні ў аднаго Лукашэнкі цікавасць да Афрыкі. Прызначаючы новых чыноўнікаў, Лукашенко заявіў, што яны ўсе павінны абараняць краіну потам і кроўю. Своим трудом, кровью, потом и своей жизнью мы должны защитить. Толькі вось некаторыя чыноўнікі ды прапагандысты ўжо распачалі эту вайну. Толькі не з клятым захадам, а з галоўным лукашэнкаўскім саюзнікам – Расіяй. Ды якраз яшчэ ў дзень так званага яднання народаў Беларусі і Расіі. Беларускі амбасадар у Расіі Дмітрый Круты выказаў абурэнне генеральнаму дырэктару першага канала Канстанціну Эрнсту за з'яўленне ў эфіры спявачкі Анжалікі Агурбаш. Ды трэба ж яшчэ. Паказалі яе якраз 2 красавіка. З'яўленне Агурбаш у эфіры Круты назваў спланаванай правакацыяй, накіраванай на падрыў адзінства народаў, намаганняў нашых лідараў па забеспячэнні бяспекі саюзнай дзяржавы, сумесна процідзеяння рэабілітацыі нацызму і перапісванню гісторыі. Што ж такого страшэнна ўчыніла спявачка? Ды змяшчала на сваіх старонках у соцсетках здымкі, дзе прысутнічаў бел-чырвона-белы нацыянальны сцяг.
Маўляў, гэты сцяг выкарыстоўвалі беларускія калабаранты падчас мінулай вайны. А вось тое, што над Крамлём развіваецца трыкалор, пад якім ваяваў расейскі калабарант Уласаў, Крутога ніяк не бянтэжыць. Круты паабяцаў даць Першаму каналу кантакты патрыятычна настроеных беларускіх спевакоў, якіх можна запрашаць замест Анжалікі Агурбаш. Першым у спісе, вядома ж, мусіць быць Саладуха. Пабачыўшы такую крутасць Крутога, асмялеў у яго дарадца Александр Шпакоўскі. Ён прыгразіў блакаваннем на тэрыторыі Беларусі расейскаму выданню «Камерсант». А то трэба ж, напісалі, што ў Беларусі нібыта хочуць адмовіцца ад абслугоўвання плацёжных картачак сістэмы «Мір». Ды і ў Расіі зараз не ў пашане гэта слова з 3 літраў. Таксама, як і слова з 5 літр, якое забаранілі выкарыстоўваць. Гэта слова «вайна», якая якраз і атрымалася ў прапагандыстаў у дзень так званага яднання. А Лукашенко вырашыў вярнуць у краіну дэмакратыю. Такі вывод можна зрабіць, паслухаўшы яго зварот да сваіх новапрызначаных чыноўнікаў. Люди хотят жить нормально и дышать спокойно. Они не должны дрожать с утра до вечера на работе и после работы. Создайте нормальную атмосферу в коллективе. Дайте возможность людям себя проявить. У нас должна быть истинная демократия, когда люди живут в удовольствии. Больш за тое, ён загаварыў пра законы і страшна нават падумаць пра іх выкананне. Естественно, есть законы, правила, они уже давно у нас в крови. Никто не нарушает эти законы. Но там, где нужен результат, там надо так пройти рядом, плечо в плечо с этим законом и принять решение. Няўжо то ён вырашыў, што хопіць кашмарыць народ? Нешта не верыцца? Мо з'еў зранку не тое? Але, як я казаў вышэй, не можаш Лукашенко казаць няпраўду. Вось он и сам про это кажа. Вранья допускать нельзя, особенно сейчас, я уже говорил. Хаця пра законы ў крыві ён у кропку сказаў. А вы як думаеце, можа ці не можа Лукашенко казаць няпраўду? Напішыце нам у каментарах. Можа, это рашэнне Рады ААН па правах чалавека на яго так падзейнічала? На сваёй сесіі ў Жэневе там працягнулі яшчэ на год мандат спецдакладчыка па сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі для грамадзянкі Францыі Анаіс Марэн. Больш за тое, гэта арганізацыя выразіла рашучую занепакоенасць сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Калі проста занепакоенасці ў Лукашэнкі не баяліся, то, можа, рашучай такі спужаюцца? Але афіцыйны прадстаўнік Беларусі ў Жэневе Ларыса Бельская назвала рэзалюцыю інструментам грубага ўмяшання ва ўнутраныя справы. І наогул уся эта рэзалюцыя... Да лампочки! Беларусь – мірная краіна, якая дынамічна развіваецца, сказала Бельская. Так дынамічна, што проста дынаміць усіх навокал. А раз Бельская не спужалася, то Лукашенко і пагатоў. Трэба выразіць вельмі рашучую занепакоенасць. Можа, тады падзейнічае. Лукашенко загадаў прайсці ў прыцірку з законам. А вось прапагандыст Андрэй Александраў, каментуючы затрыманне валанцёраў берасцейскай вясны, так прицёрся до закона, что не заўважыў, сам его порушил. Суд не проходной двор. Если процесс открытый, это не значит, что туда может прийти кто угодно и с какими вздумается целями. Але ж якраз закон і дазваляе любому чалавеку прысутнічаць на судзе і весці яго аўдыёзапіс, нават не пытаючыся ў суддзі. Ведаю гэта добра, бо некалі ў мёрах мясцовая ідэалагіня запатрабавала ў суддзі выдаліць мяне з паседжання, бо я пісаў яго на дыктафон. Але суддзя ёй патлумачыў, што гэта дазволена законам. Вось, нават у мёрах гэта ведаюць, а ў Менску не. Але ж ёсць катэгорыя людзей, якім закон не пісаны. Падчас сваёй нарады з чыноўнікамі Лукашенко звярнуў увагу, што ў краіне зашмат банкаў. Трэба было б зменшыць іх колькасць. Оптимизацию, Максим Владимирович, банков нужно провести, нужно на них посмотреть. У нас не хватает где-то там людей в АПК и прочее. А на одну страну, может, нам столько не надо банков. Мы ж прапануем наогул зрабіць адзін банк, як было ў іх любімым Савецкім Саюзе, і назваць яго трэба нацыянальны антысанкцыйны адзіны банк. А паколькі там у Лукашэнкі пануе расейская мова, то будзе нацыянальны антысанкцыйны единый банк, а скарочана на і-банк. Па
Пакуль Лукашенко займаўся аптымізацыяй банкаў, у Полацку невядомыя аптымізавалі колькасць колаў у аўтамабілі. Аўтамабіль з'яўляўся экспанатам пад адкрытым небам каля кургана. Вось зламыснікі і вырашылі, навошта колы машыне, якая не ездзіць, і прыставілі таму колу ногі. Гэта вельмі абурыла кіраўніка Полацкага раёну Ігора Марковіча. У сваім допісе ён закляйміў зламыснікаў, назваўшы іх вандаламі. Гэта ў той час, калі ў горадзе наводзіцца парадак? Лепш бы смецце пазбіралі на берагах палаты, дык яны колы. На раскрыццё страшнага злачынства ўжо кінутыя лепшыя сышчыкі. Трэба тэрмінова накіраваць у Полацк кінолагаў з 3-го асобнага стралковага батальёна вайсковай часткі 7404. Там знялі ролік пра сучку Дзіну, якая не тое, што нейкіх злодзеяў, а саміх фашыстаў перамагла. Ды яшчэ якраз пад Полацкам. Красота. Здорово, мужики. Ты сам откуда будешь? С диверсионной группы. А, так это от вас пришла весточка, что сработал один? Да, это она подорвала немецкий эшелон. Так што хай аддаюць кола па-добраму, бо прыедзе Дзіна, у зубах прынясуць. Дарэчы, аўтар сцэнарыю гэтага роліка, начальнік кіналагічнай службы батальёна Антон Пагранічны, дапамагала яму яго жонка Яўгенія. Відаць, чыталі ў дзяцінстве аповесць Лынькова пра мішку яго слаўных баявых таварышаў. Тыя ваявалі супраць белапалякаў, а Дзіна супраць саміх фашыстаў. На этом мы з вами развітваемся. Дзякуй за каментары. Усього вам найлепшого. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, каментуйте, ставьте лайки, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж не, просто глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украине!